Навошта тобі вода? Ти ж у Квасовці. У Парижі Євсельфілєва башня, в Лондоні Біг Бен, а у Квасовці квас. Не зрозумів, а кубок де? На, тримай. Каштуй. І сапраўды, пас у вас смачны, а цяпер распавядзі мне пра свой край. Зразумеў. Пытанне. Гэта Ілья. Ён выпадкова попаў у Квасоўку і хоча пазнаёміцца з гісторыяй нашага краю. Ці дапаможаш ты нам у гэтым? З задавальненнем. Першы раздзел экспазіцыі этнаграфічны. Ён складаецца з дзвюх частак – жылога пакоя і клеці. У жылым пакоі вы можаце ўбачыць ложа, калыску, а таксама куфар. Акрамя мэблі, у нашым музеі прадстаўлены прылады сялянскай працы. Хлебная лапата, качалка, сярпы, калаўроткі і матавілы. Прадметы абіходу, гладышы, гаршкі, самавары. Хата асвятлялася масленай лямпай. Таксама жылы пакой упрыгожваў саламяны павук. Матвей, а цяпер распавядзі-ка нам пра раздзел Вялікай Айчыннай вайны. Другі раздзел экспазіцыі прысвечаны Вялікай Айчыннай вайне. Векапомні 40-выя былі трагічны і для Квасоўкі. Вогненным подыхам апаліла яе вайна. Сотні салдат загінулі, десяткі мірных жыхароў угналі ў Германію. Бомбай быў парушаны будынак школы. Экспазіцыя ўключае ў сябе фрагмент мемарыяльнай дошкі, помніка воінам-вызваліцелям у вёсцы Гарны, а таксама зброю, патэфон 40-х гадоў. Гаспадарчае прадпрыемства, якое па многіх паказчыках выходзіць на першае месца ў рэспубліцы. З 1984 па 2006 год яго узначаліў Віталій Ілліч Крымко, які за сваю працу атрымаў высокае званне Герой Беларусі. Квасоўка сёння – гэта сучасны аграгарадок, дзе вядзецца будаўніцтва жылля, ёсць сучасная амбулаторыя, дзіцячы садок, дом быту. Апошні раздзел экспазіцыі прысвечаны Квасоўскай сярэдняй школе. Вось ужо 96 гадоў яна гасцінна расчыняе дзверы для сваіх вучняў. За час свайго існавання школа цалкам змяніла сваё аблічча. Яна стала сучаснай. Шчыра запрашаем у музей Квасоўскай сярэдняй школы.